і Анастасія, вучениця 6 Б класа сярэдняй школы нумар 7 горада Смаргоній. Алесь бачыла, матчына мова. Жывое ў вяках беларускае слова, народа душа і народа хвала. Цябе абзывалі мужыцкую мовай, а нам жа ты матчынай мовай была. І самай прыгожай, і самаю мілай, той маці, што шыла нам світкі з радна, улетку на рэчцы палотны бяліла, а ўвосень авёс дажынала адна. Той маці, што зімамі кросны снавала, што з самай калыскі, як толькі магла, сумленнасці, праўдзе, дабру навучала, старанна ад розных хвароб берагла. Прыеду дадому, і што за праява? Пачую гаворку, ці песню, ці верш. Здаецца, са мной размаўляеш ласкава, ці сцежкаю поруч са мною ідзеш. У маках чырвоных гарыць прыгуменне. О, матчына мова, маленства вясна! Ніколі ніхто мне цябе не заменіць, бо ты, як і маці, на свеце адна.